не буду больше ніколі з тобой гуляць. Ніколі. Гэта яшчэ чаму? А таму што ты заўсёды мяне выйграеш. Ну, значыцца, я гуляю лепш. А, ва ўсе гульні? Ну, значыцца, ва ўсе. А, нешта я ў гэтым сумняваюся. І на што ты намякаеш, Рмаў? А можа, ты хітрыш? Я? Хітру? Ну так, вы ж каціныя, такія няпростыя. Можа, ты мяне падманваеш? Як падманваю? А вось гэтага я не ведаю. Ну, давай разважаць. Давай. Мы з табой гулялі ў словы на літару. Так? Гулялі, гулялі. І ты апошні не змог успомніць ні аднаго слова на патрэбную літару. Так? Так. І дзе ж я тады схітрыла? А можа ты якое-небудзь слова два разы называла? Дык ты ж сам гэтае слова запісваў. Не магла я назваць адно і тое ж некалькі разоў. Не магла. А можа ты тады слова на патрэбную літару падгледзела? Цікава. І дзе ж я магла яго падгледзець? Дзе? О, а можа ў цябе камп'ютар пад сталом схаваны, а? Камп'ютар? Пад сталом? Ага, я аднойчы так рабіў. Ой, дакладней, я аднойчы такое бачу. Але ж я пад стол ні разу не зазірнула. Ты ж сам за мной сачыў. А ў цябе зрок добры. Ты здалёк бачыш. Не, усё ж такі палезу і праверу. Ой. О, перадача ўжо пачалася, а мы не заўважылі. Прывітанне ўсім, Рау. Пачакайце хвілінучку, сябры, я тут. Я не спазніўся. Так, фу. А вось і я. Усім салют. Ведаеце, што я пад сталом рабіў? Камп'ютар шукаў. Просто я ў топы ва ўсе гульні выграю. І ён вырашыў, што я карыстаюся камп'ютарнымі падказкамі. Але камп'ютара пад сталом няма. Я праверыў. Значыцца, я выграю сумленна? Атрымліваецца. Так? Тады давай гуляць далей. Давай. Толькі будзем зараз гуляць па маіх правілах. Цікава. І што гэта за правілы такія? Ды вельмі простыя. О, прыдумаў. Выйграваць зараз будзе той, хто не змог узгадаць слова. Вось, значыцца, я. Добра, давай паспрабуем. Вось і выдатненька. Давай будзем гуляць у словы на літару «Р». Я згодная. Выдатна. Я пачынаю. Рака. Ручай. Рамонт. Раніца. Робот. Ну-ну-ну. Давай. Называй слова хутчэй, зараз твая чарга. А я больш не ведаю слоў на літару «Р». Значыцца, я выйграла. Рма. Як не ведаеш? Мы ж толькі пачалі гуляць. І слоў на літару «Р» безліч. О, напрыклад, твоё імя. А, маё імя нельга выкарыстоўваць у гульні. А гэта яшчэ чаму? Таму што я так сказала. Ты прыдумаў свае правілы, я свае. Слова я назваць не магу. Значыцца, ізноў выйграла. Ура! Не сумленна. Да яшчэ як сумленна. Не. Добры вечар, дзетачкі мае любыя кветачкі. Добры вечар. Добры вечар, дзядуля дабрадзей. Ага. Прывітанне, дзядулечка. А вось скажыце рысі, што яна паступае не сумленна.
Неправда! Я гуляла по правилам! Почакайте, мои маленькие! Коли у вас спрэчка, я побуду суддёй. Только расскажите мне все с самого початку. Справа у тым, что Топа мне проиграл некалькі разоў запар. И каб гэтага больш не было, ён вырашыў придумать новые правилы. Але я придумал правилы выключно для сябе. А Рыся ими скарысталася и меня обхитрила. И я зноў проиграл. Дядуля добрадзей, навучыце мяне ва ўсіх гульнях перамагаць. О, ты лічыш, што я ведаю, як гэта зрабіць? Ну вы ж казачнік. Ну значыць, крыху чараўнік. І абавязкова ведаеце які-небудзь сакрэт. І ты, Рыся, думаеш, што я валодаю нейкім сакрэтам? Рмаў, сумняваюся. А вы што, ведаеце? Як заўсёды перамагаць, на жаль, не ведаю. Але адзін сакрэт у мяне сапраўды ёсць. Які? Я дакладна ведаю, што пры любым выніку гульні можна атрымаць сапраўдную асалоду. Асалоду? Ад чаго? Ды ад самой гульні, Топачка. Калі гуляеш з тым, хто разумнейшы, шмат пра што даведваешся. Сапраўды, я ад Рысі многа новых слоў пачуў, цікавых і незнаёмых. Я яшчэ планаваў гэтыя словы потым выкарыстаць, калі буду з бусліком гуляць. Ну, вось бачыш, Топа, значыцца, выграў ты ці не, няважна. Галоўнае, ты папоўніў свае веды. Воя? А яшчэ можаш ганарыцца, што ў цябе такая эрудзіраваная сябрука. А вы, дзядулечка, чым ганарыцеся, калі з намі гуляеце? Я ганаруся тым, мае кветачкі, што вы такія маленькія, ўжо такія разумныя. Калі вырасцеце, можаце вялікіх поспехаў дасягнуць. Значыцца, прайграваць не так уж і крыўдна. Ніколечкі, сёння ты прайграў, а заўтра ў якой-небудзь гульні пераможаш. О, гэта ты добра прымеціла, Рыся. Значыцца, ніякія свае правілы прыдумываць не трэба. Не трэба. Добра, я ўсё зразумеў. Рыся, заўтра мы з табой пойдзем у футбол гуляць. На полі я цябе абавязкова абыграю. Гэта мы яшчэ паглядзім. Мы, каціныя, не толькі разумныя, але і вокія. Вось заўтра і даведаецеся, чыя будзе перамога. А зараз час глядзець мультфільм. Куфэрак чароўны, зрабі ласку, перанясі ў цікавую казку. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Ведаем, ведаем. Час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Так. А вось я ў сваіх снах заўсёды перамагаю. І я таксама. Дабранач, мае любыя. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Спяць і мышкі, і стрыжы.
машины в гаражи. Ты так сама, Каля, мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.